Білорусь під російським впливом проводить заходи з підготовки до потенційного розширення агресії проти України. Вздовж нашого державного кордону сусідня країна завершує будівництво інфраструктури, доріг і баз зберігання боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Вони не мають жодного іншого сенсу, крім воєнного. Про це на своїй сторінці у Фейсбук після доповіді Служби зовнішньої розвідки України розповів Володимир Зеленський. За його словами, Білорусь отримала від України необхідні сигнали щодо такої діяльності, а також і щодо всіх інших форматів їхньої колаборації з Росією в інтересах затягування та масштабування війни. Білорусь знає, які кроки потрібні з її боку для миру, додав президент. Нагадаю, вчора Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь, Україна та Росія все одно будуть разом, і запевнив, що спілкування з представниками Зеленського у нього було продуктивним. Валерій Ковалевський, колишній білоруський дипломат і керівник Агенції євроатлантичних справ, долучається до нашого етеру. Пане Валерію, вітаємо вас. Добрий день. Дякую за запрошення. Пане Валерію, говорячи ось про підготовку і про інфраструктуру, про це насправді наш президент, розвідка давно вже говорили, але раніше використовували більше формулювання «можливої». Зараз вже більш детальніше і більш прямо говорять про те, що це все інфраструктура для нового наступу і більш явного, на вашу думку, чи загалом готовий Лукашенко на це йти, чи це просто показник того, що він хоче ні з ким не посоритися? Ну, найперш я б нагадав, що ровно тиждень тому президент Зеленський об'явив такий ультиматум для Лукашенки з патрабуванням відключити ретранслятори на паўднёвай межі Білорусі, які допомагали російським дронам атакувати Україну з паўночы. Гэта было беспрэцэдэнтна, досыць жорстка, і вельмі важна тое, што беларускі бок, Лукашенко сам, пайшлі на гэтыя саступкі, ціха адключылі гэтыя ретранслятары. Гэта са слоў зноў жа прэзідэнта Зеленскага, што фактычна гэтая праблема вырашана на сёння. Ці яна вернецца ў будучым, ці не, трэба будзе паглядзець. Але тым не менш бачна, што гэтая сітуацыя была вырашаная, эскалацыя гэтая была спыненая ў тым месцы, але адразу пасля гэтага літаральна вчора прэзідэнт Зеленскі ўжо заявіў іншы новы пакет патрабаванняў да беларускага боку, ўжо тычыцца інфраструктуры. І тут трэба все ж таки адрозніваць гэтыя пытанні, вось гэтыя праекты, якія адбываюцца на мяжы з Украінай, ці яны сапраўды усе ваенныя, ці яны ўсё ж таки маюць цывільны характар. Я сам родам з поўдня Беларусі, з Палесся, і вось той мост, які будуецца зараз праз Прыпяць ад Лунінца, яго чакалі дзесяцігоддзямі для таго, каб палепшыць лагістыку ўнутры Беларусі. І это тое, што зараз будуецца. Ці разглядаць гэта менавіта як ваенны праект, я не думаю, што гэта будзе справядліва. Это все ж таки працуе для людзей, для эканомікі ўвогуле. Таксама, калі працягнуць вось гэтую логіку, што прэзідэнт Зеленскі будзе выкатваць новыя ультыматумы да беларускага боку, то можна дайсці да таго, щоб запатрабаваць і распусціць узброеныя сілы Беларусі, таму што яны патэнцыйна могуць удзельнічаць у узброеным канфлікце супраць Украіны. Тут я адзначу, што Лукашенко вчора на той сустрэчы з расіянамі адзначаў, вельмі падкрэсліваў тое, што Беларусь не з'яўляецца Расіяй і што беларусы не будуць ваяваць супраць украінцаў, і гэтаксама як украінцы не хочуць ваяваць супраць беларусаў. Гэта ён казаў наўпрост у твар расіянам, якія сядзелі насупраць яго, якія не маглі зразумець, што адбываецца. Што Лукашенко займае такую вельмі міралюбівую пазіцыю і спрабуе нейкім чынам все ж таки адысці ад гэтага канфлікта, зрабіць дадатковую дыстанцыю. І гэта тое, што ў пэўным сэнсе трэба адзначаць, і трэба думаць, як карыстацца гэтай станоўчай дынамікай. Акрамя таго, калі ўжо казаць пра тыя намаганні, якія Украіна робіць дзеля зніжэння пагрозы з боку Беларусі, то, я думаю, варта Украіны таксама карыстацца механізмамі міжнароднымі. Найперш, гэта Рада бяспекі ААН, якая з'яўляецца тым самым месцам, куды трэба краінам прыходзіць са сваёй інфармацыяй пра магчымыя ваенныя пагрозы для іх. У мінулы панядзелак быў такі брыфінг у Радзе бяспекі ААН, дзе выступаў таксама і украінскі амбасадар. Ён ніякім чынам ніводнага разу не ўзгадаў Беларусь, што трохі дзіўнавата, калі ёсць у вас такі масіў інфармацыі пра тое, што непазбежная пагроза з тэрыторыі Беларусі, то трэба гэта інфармаваць, пра гэта міжнародную супольнасць.
Зараз даведаліся літаральна учора, што Беларусь на фоне новага гэтага ультыматума з боку Зеленскага ініцыюе зараз сваё ўласнае экстраннае паседжанне Рады бяспекі ААН у сувязі з інцыдэнтам з аўтобусам. Калі вы памятаеце, дзён 10 таму беларускі аўтобус з дзецьмі быў абстраляны на тэрыторыі Бранскай вобласці, і невядома, хто гэта зрабіў, але расіяне настойваюць на тым, што гэта быў украінскі дрон, што это зрабілі украінцы. Украінцы кажуць, што гэта былі расіяне. Мінск гаворыць, што гэта быў дрон украінскага паходжання. То бок не сцвярджаючы, што гэта зрабілі украінцы, але тым не менш, само гэта абмеркаванне ў Радзе бяспекі ААН, яно можа стварыць новае напружанне, як бы паставіць новыя пытанні, якія, магчыма, ў краіне на сённяшні дзень не такія будуць і патрэбныя падобныя абмеркаванні. Таму сітуацыя досыць заблытаная, але тут вельмі важна ўсё ж такі карыстацца менавіта такімі механізмамі па вырашэнню такіх эскалацыйных сітуацый дзеля таго, каб ўсё ж такі знаходзіць мірнае рашэнне без таго, каб ствараць новыя праблемы замест вырашэння старых. Пане Валерію, говорячи про проблеми, які все-таки старі, для України, на жаль, вони не старі. Дрони летіли по нашій території всі ці роки. Територія і використовується також Російською Федерацією, російськими військами. Якщо ми кажемо про територію Білорусі, заводи працюють на російську армію. Говорячи про це, яким чином, на вашу думку, тут можна вийти якусь дипломатичну розмову? Все-таки Україні треба свої також свою сторону відстоювати і, якщо ми кажемо, ультиматуми допомогли. Якщо ми кажемо про ці ретранслятори, чому, на вашу думку, ультиматуми не допоможуть далі? І якщо ми кажемо про Лукашенко, все-таки він повівся і пішов, прибрав, або як мінімум вони зараз не працюють. Чи можемо, на вашу думку, ми говорити, що він і далі також погодиться все-таки на деескалацію для української сторони в сенсі відсутність такої допомоги Російській Федерації? Так, вы маеце абсолютно рацыю ў тым, што ўсё ж таки на тэрыторыі Беларусі працуюць вельмі шмат прадпрыемстваў, якія дапамагаюць Расіі, ВПК, абсталяваннем і ўсімі астатнімі таварамі, якія для іх патрэбны на сённяшні дзень. То бок у гэтым сэнсе удзел ён зафіксаваны. Але разам з тым, згодна з міжнародным гуманітарным правам, Беларусь на сённяшні дзень не з'яўляецца бокам канфлікта. Мы разумеем, што вельмі шмат краін уцягнутыя ў гэту вайну без таго, каб быць у іх удзельніцамі гэтай вайны. І з аднаго, і з другого боку. Многія дапамагаюць і палівам, і ўзбраеннем, і фінансава, і самымі рознымі спосабамі. Беларусь у гэтым сэнсе стала такой мішэнню на сённяшні дзень, магчыма, таму што фактычна няма каму, у Лукашэнка не засталося сяброў, не засталося рэальных саюзнікаў. Беларусь на сённяшні дзень абкружана 5 краінамі, якія ўсе па-свойму ціснуць на яе. І гэта досыць небяспечная сітуацыя для незалежнасці суверэнітэту Беларусі, і наўрад ці у інтарэсах Украіны дамагчыся такой сітуацыі, калі Расія увядзе свае ваенныя сілы на тэрыторыю Беларусь, скасуе незалежнасць і суверэнітэт нашай краіны і будзе карыстацца Беларусю менавіта як такой платформай для атак не толькі супраць Украіны, але іншых еўрапейскіх краін, суседзяў Беларусі. Таму задача тут пралічыць усё ж такі гэтыя рызыкі, як можа развівацца сітуацыя, каб не стварыць новых праблем. І ў гэтым сэнсе менавіта міжнародныя інстытуты, Рада бяспекі ААН выглядаюць як такі досыць правільны і законны шлях для таго, каб не толькі заяўляць пра сваю заклапочанасць, занепакоенасць сітуацыі, але таксама і шукаць разам з міжнароднымі структурамі шляхі да вырашэння гэтай праблемы. Я адзначу таксама, што на працягу паўгады, апошніх 6 месяцаў, фактычна украінскі бок так даволі паступова, але вельмі упэўнена нарошчваў гэтую рыторыку, казаў пра небяспеку з боку Беларусі, хаця насамрэч не знайшлі пакуль эксперты нейкіх пацверджанняў таго, што ёсць нейкае накапліванне расійскіх войскаў ці тэхнікі на тэрыторыі Беларусі супраць Украіны. Але тым не менш, я таксама адзначаю, і это таксама трэба прызнаваць, што беларускі бок у гэтай сітуацыі устрымліваўся ад нейкіх адказаў таго, каб дадаваць да гэтай эскалацыйнай рыторыкі. І я думаю, што ўсе бакі ў гэтай сітуацыі могуць знайсці ў сабе сілы дзеля таго, каб стрымана падыходзіць да гэтай сітуацыі. Калі ёсць нейкія занепакоенасці, то шукаць все ж такі вырашэння гэтых праблем праз мірныя спосабы, таму што Украіне наўрад ці варта адкрываць новы фронт на 1084 кіламетра, на гэты раз ужо з Беларусі.
Говорячи про майбутнє, на вашу думку, все-таки ми сподіваємося, що Лукашенко прийняв це рішення прибрати ці ж самі ретранслятори. Говорячи про реакцію Москви, Пєсков говорив, що це ж напад на суверенітет, що ви робите. Лавров також висказував, що будемо захищати нашу союзну державу Білорусь. От говорячи про те, яку реакцію від Москви очікувати, і знову-таки зважаючи на те, що Лукашенко поїде до Путіна і буде з ним спілкуватися, на вашу думку, що може бути далі? Знову почнуть працювати ці ретранслятори, Путін примусить Лукашенко до чогось, або Лукашенко зможе відстояти свої якісь умови? Паміж Беларусью і Россию дзейнічае зараз дамова аб гарантыях бяспекі. Яна была падпісана напрыканцы 24 года. І па гэтай дамове аб гарантыях бяспекі фактычна ў России ёсць усе магчымасці дзеля таго, каб выкарыстоўваць Беларусь у ваенным плане. Гэта і размяшчэнне ваенных баз, гэта і выкарыстанне ядзернай зброі, пры гэтым не толькі ў адказ на ядзерныя удары, але таксама і на звычайнае ўзбраенне. І нават у самім дакуменце напісана, што гэта можа быць у адказ на пагрозу, нават не на самыя нейкія ваенныя удары, на ваенную эскалацыю. І ў гэтым сэнсе ў России на сённяшні дзень з'яўляецца такое акно магчымасцяў для таго, каб уцягнуць Беларусь у вайну, скарыстацца Беларусю дзеля таго, каб і нанесці новы удар па Украіне ўжо з поўначы, але таксама і вырашыць праблему з беларускім суверэнітэтам і незалежнасцю. Таму што мы разумеем, што Россия глядзіць на Украіну і на Россию, на Беларусь вельмі аднолькава. Гэта тыя краіны, якія часова незалежныя, і рана ці позна яны павінны апынуцца пад расійскай імперскай каронай. Лукашенко ў гэтай сітуацыі знаходзіцца ў даволі цяжкім становішчы, яму трэба актыўна манеўраваць, але тым не менш мы бачым, што за апошнія дзесяцігоддзі ў сваіх стасунках з Пуцінам ён не так часта ішоў на падобныя саступкі. Прынамсі, ўсё ж такі яму атрымлівалася нейкім чынам адстойваць магчымасць Беларусі не ўдзельнічаць у вайне ад 22 года. Прынамсі, беларускія ўзброеныя сілы да гэтага часу не ўступалі ў гэтую вайну, і дзякуючы гэтаму Беларусь не з'яўляецца баком да гэтага канфлікта паміж Россией і Украінай. Тут, зноў жа, трэба думаць, каб не Россия вырашала, як будзе выглядаць Беларусь, і як яна будзе задзейнічана ў вайне, якая будзе яе роля, а каб міжнародныя структуры, якія нясуць адказнасць у тым ліку за забеспячэнне міжнароднага міру і бяспекі, і ў гэтым сэнсе зноў жа звярнуўся да ААН, да Рады бяспекі, якая з'яўляецца выдатным месцам для таго, каб Украіна інфармавала міжнародную супольнасць пра пагрозу і шукала супольна шляхі для вырашэння гэтай сітуацыі мірным шляхам. Ми будемо також сподіватися на ООН. На жаль, останні 4 роки для нашої країни воно не може допомогти завершити нашу війну. Будемо сподіватися, хоча б не доведеться дійсно ніяким чином в прямий військовий конфлікт доводити Росію до конфлікту війни проти України, проти Білорусі. Валерій Ковалевський, колишній білоруський дипломат та керівник Агенції євроатлантичних справ, долучався до нашого етеру. Дякуємо вам за білоруське розуміння того, що зараз відбувається.